Салютик-букетик, сябры! Вітаю ў казках-падабайках! Алесю ішу ў сваёй казачнай камандзіроўцы, чакаем яго з новай казкай. А пакуль мы тут з вами самі рулім. Мінулы раз чыталі беларускую народную казку «Аленка Крапіўніца». Памятаеце? Хто яе прапусціў, зірніце папярэдні выпуск. У нас тады столькі пытанняў з'явілася. Вось мы і вырашылі самі прыдумаць працяг гісторыі. Чароўная кніга, запускай нашу казку-пераказку «Аленка Крапіўніца» і яе браты-асілкі. Аўтары Чычы і ўсе гледачы. Верш склаўся. Пачынаем. Вярталіся Аленка і яе браты да бацькоў у родны край. Браты верхам на сваіх конях, а сястрыца ў вазку сіўкай запрэжаным. А побач бег яе верны лысун, сабачка. Ой, а чаму гэта ён бег? Ён жа ўсіх уратаваў. Таму яму самае месца таксама ў вазку ехаць з Аленкай. Вось так лепей. Дык вось, едуць яны, а шлях не блізкі, размаўляюць. Аленка і пытае: «Браты мае родныя, браты мае дужыя, а як вас хоць зваць? Бо я толькі нядаўна пра вас даведалася і спытаць у бацькоў забылася». Браты засмяяліся. І старэйшы адказаў: «Мяне Рыгорам клічуць». «А я Радар, сястрычка», – прамовіў сярэдні. «Вельмі прыемна», – адказала дзяўчынка і звярнулася да малодшага. «Ну а ты, браток, як завешся?» «Алесем». Як нашага Алеся, чуеце? Вось і пазнаёміліся. І далей паехалі, весела гамонячы. Аленка зноўку пытае: «А чаму ж вас так доўга дома не было, браткі мае?» «Хадзілі мы па ўсёй зямлі, са змеямі, цмокамі біліся», – адказаў старэйшы Рыгор. «І ратавалі людзей ад гэтых пачвараў. Вось паслухай, як гэта было. Бліз вёскі Валэйкішкі жыў ля валуна цмок Вяль. Ростам з вялікі дом. Ого! Бавіўся ён з тым валуном, перакідваў, дзе людзі хадзілі. Хто ўцячы не паспяваў, гінуў на месцы. А яшчэ краў Вяль паўсюль скаціну, на харчы сабе. Ніякага жыцця з тым цмокам не было. Попросили тады сяляне у нас дапамогі. І вось што мы прыдумалі. Узялі скуру барана, залілі ў яе гарачай смалы і паставілі ля валуна. Цмок убачыў і адразу праглынуў. Думаў, гэта сапраўдны баран. Гарачая смала спаліла яго знутры, а Вяль перад сконам зароў так моцна, што яго пачуў цмок крок, які жыў ажно пад Кракавам, і таксама сканаў, скамянеў са страху. «Уяўляю, як жа вам дзякавалі ўсе», – прамовіла Аленка. «Так, але былі іншыя цмокі. Далучыўся сярэдні брат Радар. Раскажу я пра таго, што мы ў камянцы адолелі. Агромністага змея Крыгавея, які налятаў, жывёлу губіў, жыхароў рабаваў ды нішчыў. Логавішча яго было далёка ў пагорку пад зямлёй. Там цмок хаваў нарабаванае золата. Пабудавалі мы ў камянцы белую вежу, а ў ёй зрабілі 3 дзверы. Хацеў Крыгавей у іх пралезці, каб усіх нас з'есці. А наш Радар не разгубіўся», – працягваў аповед малодшы Алесь. «Схапіў цмока абцугамі за язык, потым запрог пачвару ў саху і праараў на ім мяжу да самай ракі. Мяжа напоўнілася вадой, ад якой і ўзнікла рака Бух. А змей Крыгавей вырваўся, ледзь вярнуўся ў свой прыгорак і там ужо сканаў». «Ну і смелыя вы, браткі мае!» – у захапленні выгукнула Аленка. «А яшчэ цмокі вам сустракаліся?» «А як жа!» – працягнуў Алесь. «Вось паслухай пра лукомскага цмока. Жыў ён у пячоры унутры гіганцкага валуна ля вёскі Гогалеўка Часніцкага раёна. І мог той цмок мяняць абліччы. То ў чалавека перакінецца, то нават у вясёлку, уяўляеце? І калі рабіўся вясёлкай, падымаўся ён над Лукомскім возерам, смактаў з яго ваду і перапампоўваў на неба. Ого! Аднойчы, калі ён быў у вобліку чалавека, упадабаў адну дзяўчыну, ды выкраў яе, аднёс у свой валун. Жах, які спужалася Аленка, не хацела б я апынуцца на яе месца. Але ж вы яе вызвалілі, дзяўчынку тую, браткі.
Вядома, адгукнуўся Рыгор. Мы ведалі, што лукомскі цмок баіцца маланак. І галоўнае было не даць яму схавацца ў валуне, калі пачнецца навальніца. Прычакалі мы яе, ды так і зрабілі. Маланка адразу ударыла ў цмока, і ён згарэў на месцы. Дзяўчынка была вольная. Вы самыя мужныя асілкі, узрадавалася Алёнка і спытала: выходзіць, болей няма цмокаў на нашай зямлі? Аднаго мы ўсё ж пашкадавалі, пакінулі, прамовіў Алесь, бо ён нічога дрэннага людзям не рабіў. Наадварот, нават дапамагаў. Гэта хто ж такі? Лепельскі цмок, што з Лепельскага возера. Раскажыце пра яго, папрасіла сястра. Цмок гэты шыі падобны на змяю, а цела ў яго як у звера фокі, цюленя, значыцца. Вочы як сподкі, на галаве нібы рогі, жыве ў вадзе. Калі не злаваць яго, шкоднічаць ніколі не будзе. Наадварот, можа і ад бяды зберагчы, калі яго нечым смачным пачаставаць. Асабліва апякуе ён маладым, калі яны падчас вяселля яго пачастункамі улагодзяць. Такая апека любому падабаецца, прамовіла Алёнка. Такі цмок хай будзе. І як жа добра, што на зямлі цяпер няма ніякага зла. Нават ведзьму-бабарыху вы ўжо адолелі. Таму нам і хочацца хутчэй дадому вярнуцца, сказаў Радар. Вельмі ж мы па бацькам сваім сумавалі. Так доўга нас не было, што і цябе маленькую не гадавалі, дадаў Рыгор. Якое шчасце, што я вас знайшла! Цяпер не стануць мяне суседзі крапіўніцай клікаць. А ці ведаеш ты, чаму цябе так назвалі? Спытаў Алесь. Так, бацькі мне патлумачылі, таму што я ў іх адна расла, як крапіва ля плота, без братоў і сясцёр. Рассмяяліся браты дружно. Хо-хо-хо-хо-хо. Вы чаго? Збянтэжылася Алёнка. Бо не толькі з-за гэтага, сястрычка, адказаў Рыгор, а яшчэ і таму, што ты ў крапіве нарадзілася. Як матыль крапіўніцы ці што? Здзівілася Алёнка. Але як прыгожы лёгкі матыль. Але ж хіба такое бывае, не паверыла Алёнка. Мы ж у казцы, весела гукнуў Алесь, а ў казках і не такое бывае. Зноў засмуцілася дзяўчынка. Значыць, заставацца мне крапіўніцай на ўсё жыццё. Затое, сястрычка, табе лісцікі крапівы не страшныя, ніколі не апякуць. Ды і мы ў крыўду не дадзім, хай толькі хто паспрабуе, падбадзёрылі сястрычку браты. І ўжо разам дружна засмяяліся. Нават Алёнка сама засмяялася. Тут яны пад'ехалі да скрыжавання дарог. І Алёнка спытала ў сівіцы: «Вы, родная сястрыца, скажы, сівіца, якім шляхам кіраваць, каб дом родны адшукаць?» Сівіца заржала, наўпрост паказала, і ўсе туды паехалі. Калі яны ўжо пад'язджалі да роднай вёскі, сабачка Лысун пабег наперад, убачыў сваіх гаспадароў, радасна заскакаў і забрахаў. Гаў-гаў, усе справы кідайце, дзяцей родных сустракайце, гаў-гаў, яны пад'язджаюць, вас абняць жадаюць. Бацька і маці ўсё пакідалі, рушылі сваіх дзяцей сустракаць. І ўжо так все радаваліся, што і ў казцы не расказаць. А потым наладзілі свята на ўвесь свет і зажылі потым шчасліва ўсёй сям'ёй. Рыгор поле араў, Радар кавалём стаў, Алесь казкі казаў, ды песні спяваў. А Алёнка з крапівы кудзелю мяла, на кроснах палотны з яе ткала, залатой стужкай спавівала, у свеце панавалі шчасце і спакой. Вось такая казка-пераказка ў нас атрымалася. Каму яна спадабалася, пішыце ці на электронку, ці ў тэлеграм-чат. Адрасы ёсць пад гэтым відэа. Ну і свае прапановы і пажаданні таксама дасылайце. Цікава, а якую ж казку нам Алесь са сваёй казачнай камандзіроўкі прывязе? Будзем чакаць. Не прапускайце нашы казкі, падабайкі. Да сустрэчы!